Некалькі пакаленняў людзей проста ўпершыню усур'ёз зацікавіліся беларушчынай пад уплывам Караткевіча, бо атаясамляць сябе з чымсьці, з нечым авітамінозным, з купалаўскімі пакрыўджанымі беларусамі, якія ў руках у крыві, на нагах у лаптях, не вельмі хочацца. А на герояў Караткевіча хочацца быць падобнымі, хочацца як бы таксама адчуць сябе шляхетнымі, высакароднымі рыцарамі, прыўкраснымі дамамі, культурнымі еўрапейцамі, ад якіх пакаленнямі хавалі іх нашу гісторыю. Караткевіч адкрывае гэтую скрынку, і ўжо не важна, сапраўдную гісторыю ён паказвае, ці як таленавіта выдумляе, але выдумляе рэч, якая павінна была быць выдуманая і прамоўленая ў той момант. Кліч на пароль Караткевіч адгукнуліся найперш маладыя гарадскія беларусы, якім захацелася мець шматстагоддзявую, прыгожую еўрапейскую гісторыю і быць годнымі гэтай гісторыі.